Працягваем выпуск. На 65-м годзе жыцця пасля некалькіх гадоў барацьбы з цяжкай хваробай пайшоў з жыцця заснавальніка і шматгадовы кіраўнік фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску Радзівон Бас. Ганаровы грамадзянін горада Віцебска, заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь, Радзівон Михайлович на працягу 3 дзесяткаў гадоў заставаўся бяззменным кіраўніком Цэнтра культуры Віцебск, аўтарам і арганізатарам шматлікіх конкурсаў і фестываляў. Адказны, прынцыповы і, галоўнае, чалавек з вялікай літары. Такім ён застанецца ў памяці сваіх калег. Віцебская культура асірацела. Не стала чалавека, які зрабіў шмат, каб горад над Дзвіной атрымаў неафіцыйны статус культурнай сталіцы Беларусі. Радзівон Михайлович доўгі час быў ідэйным натхняльнікам, кіраўніком і душой Цэнтра культуры Віцебск, дырэкцыі міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. Гэта ён ініцыятар і стваральнік міжнародных праектаў, якія сталі візітнай карткай нашай краіны. Бас – гэта імя, гэта асоба, гэта эпоха, заўважаюць яго калегі, якім давялося працаваць з Радзівоном Михайловичем не один десяток год. У него всегда была своя точка зрения, свое мнение, своя позиция. Он мог быть жестким, он мог быть непреклонным, но он всегда оставался человечным. А как он умел веселиться, как он умел шутить, как он умел дружить и как он умел поддерживать в трудную минуту. Радзівон Михайлович быў прынцыповы і патрабавальны, надзвычай адказны і заўсёды гатовы ахвяраваць сабой дзеля мастацтва. Мабыць, таму кожны задуманы ім новы праект не быў падобны на папярэдні. В нем внутренний такой был позитив, которым он заряжал, заражал. Хотелось делать какие-то безумные проекты. При этом его постоянное участие, сопереживание. Он мог сидеть на многочасовых репетициях. При этом он не давлел своим мнением. Он давал возможность выразить себя. И самое главное, наверное, моя огромная благодарность Радзівону Михайловичу за то, что рядом с ним получилось стать профессионалом. Для тых, каму доўгі час даводзілася працаваць пад кіраўніцтвам Радзівона Баса, называюць гэтыя гады самымі плённымі ў жыцці. Было ў каго вучыцца, пераймаць вопыт, расці прафесійна. Нездарма яго называюць настаўнікам з вялікай літары. Радзівон Михайлович ніколі не губляў ініцыятывы, заўсёды падтрымліваў і дапамагаў. Безумно благодарна ему за все, потому что действительно, если он видел какой-то потенциал в людях, он его не гасил, он наоборот его развивал всегда, да? Он давал человеку показать себя еще больше. Вот, поэтому работать с ним было одно удовольствие. Дзякуючы сваім асабістым якасцям Радзівону Михайловичу удалося стварыць высокапрафесійны калектыў, якому зараз па плячы арганізацыя правядзення мерапрыемстваў самага высокага ўзроўню. І тое, што Віцебск стаў цэнтрам міжнароднага фестывальнага руху, таксама яго заслуга. Тот задел, тот результат его труда, который мы сейчас пожинаем, он позволяет с большой уверенностью смотреть в будущее и работать, основываясь именно на этом фундаменте, создаваемом этим замечательным человеком. Спачуванне ў адрас родных, знаёмых і калег зараз прыходзіць з усіх куткоў свету, ад вядомых артыстаў, афіцыйных асоб. Развітанне з Радзівонам Михайловичем Басам адбудзецца ў аўторак 12 верасня ў Віцебскай абласной філармоніі з 10 до 12:30. Інна Кіріенкова, Сергей Котаў, навіны Віцебск.